Больш як 575 гадоў стаіць сярод лугоў, пашаў, лясоў і палёў слаўны горад Сянно, у якім жывуць добрыя, працавітыя людзі. І быў сярод іх адзін хлопец, лепшы касец ва ўсёй акрузе, звалі яго Сеня. Каля самага мястэчка працякала невялікая рачулка. Задумалі аднойчы чэрці запрудзіць рэчку, павярнуць яе плынь з поўдня на поўнач, каб усю гэту прыгожую, квяцістую зямлю ператварыць у гнялое, смярдзючае балота і ладзіць потым у багнявішча свае чартоўскія шабашы ды ігрышчы. Нацягалі яны камення, дрэў панаварочвалі, стварылі запруду і назвалі яе чортавай грэбляй. І стала рэчка разлівацца па лясах, палях, агародах, пачалі запалочвацца палі ды сенажаці. Бачаць людзі, дрэнна будзе, калі не даць рады гэтай навале. Думалі яны, думалі, і нарэшце Сеня прыдумаў. Ён прапанаваў выкапаць глыбокае возера, каб уся вада збеглася туды. Уся прырода пачала дапамагаць людзям. Звяры рылі зямлю, смецце адносілі далей ад яміны. Значна пазней тое высокае месца, куды зносілася зямля, людзі назвалі Сінайскія горы. Праз некалькі гадоў цяжкай працы возера было выкапана і паступова запоўнілася вадой. З таго часу красуецца Сенецкае возера і радуе мясцовых жыхароў, якія з пакалення ў пакаленне перадаюць легенду, як Сеня Сененскі выратаваў горад.